Гэта фінальнае відэа пра тое, як перанесці зіму не на сіле воля, а з апорай на сябе, праз стварэнне ўласнай стратэгіі самадапамогі. Гэта стратэгія не павінна быць прыгожай, яна павінна быць вашай, кароткай і выканальнай. Вось некалькі ідэй, якія дапамогуць пачаць. Па-першае, пастаўце адну канкрэтную мэту на дакладны тэрмін, напрыклад, нармалізаваць сон, больш спакойна рэагаваць у сямейных сітуацыях ці завяршыць практыкаванне да канца тыдня. Па-другое, пераразмяркуйце нагрузку. Раз на тыдзень паглядзіце, што можна змяніць, дзе вы перагружаныя, што варта дэлегаваць, якія абавязкі можна зрабіць прасцейшымі. Па-трэцяе, пакіньце сабе час на аднаўленне, нават 10-15 хвілін штодня. Прагулка, музыка, цішыня, гарбата, маляванне. Зрабіце тое, што дае вам сілы і вяртае кантакт з сабой. Чацвёртае, зменшыце перфекцыянізм. Калі атрымалася зрабіць нават 70% плана, гэта ўжо добра. Стратэгія самадапамогі павінна быць гнуткай, без пачуцця віны і ціску. Пятае. Адзначайце свае поспехі. Запісвайце, што атрымалася, і дзякуйце сабе, нават за дробязгі. Гэта фарміруе пачуцце ўпэўненасці і падтрымкі знутры. Шостае. Шукайце падтрымку. Паразмаўляйце з сябрам, калегам або спецыялістам. Самадапамога – гэта не ізаляцыя, а таксама ўзаемная падтрымка. І апошняе. Рэгулярна пераглядайце сваю стратэгію. Што працуе, а што ўжо не. Жыццё змяняецца, і вашыя патрэбы таксама. Мы жадаем вам мягкасці да сабе, сіл на перамены і радасці ад кожнага маленькага кроку. Няхай усё, аб чым вы дазналіся, стане апорай у вашых штодзённых справах і адносінах. Дзякуй, што прайшлі гэты шлях разам.